У Гомелі па ініцыятыве Медзінскага адкрылі конны помнік маршалу Ракасоўскаму. Такі траянскі конь ад расіянаў. Па-нармальнаму Беларусі сапраўды не хапае такіх густоўных конных помнікаў. Толькі ставіць іх трэба было не ў Гомелі, а ў Магілёве. І не Ракасоўскаму, а Карлу XII. Бо ён у 1708 годзе урачыста на кані заехаў у горад праз Віленскую браму. І магілёўцы, змучаныя маскоўскай акупацыяй, паднеслі хлеб, соль і ключы ад гораду на чырвоным ручніку. І шведскі кароль стаў героем. А шведскі афіцэр Йоган Седерхельм напісаў тады ў лісце да жонкі: «Пішу табе з Магілёва, спадзяюся, наступны ліст будзе ўжо з Масквы». З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра Карла XII. Гэта апошні еўрапейскі манарх, які загінуў са зброяй у руках на полі бою ад кулі, апошні вікінг. А яшчэ Карл XII пакінуў цікавы геапалітычны запавет. Не для Швецыі, але нібы для ўсёй нашай часткі Еўропы, для нас. І я нагадаю, што тут я выказваю свае думкі, дзялюся сваімі перажываннямі, а вы пасля напішыце ў каментарах свае. Добра? Калі, канешне, для вас гэта бяспечна. Дзякуй! Часам здаецца, што ў Еўропе няма нацыі больш мірнай і працавітай за шведаў. Што ў іх там Хускварна, Эріксон, H&M, гарэлка Абсалют. Нават у другой сусветнай шведы асабліва не вызначыліся, хаця тады ваявалі усе з усімі. Але зусім па-іншаму было 300 гадоў таму. Тады шведы ці не самая ваяўнічая нацыя Еўропы, нашчадкі вікінгаў. Карл XII працягваў традыцыі папярэднікаў Густава Адольфа і свайго бацькі Карла XI. Ён нарадзіўся ў 1682 годзе, як кажуць, з капюшонам на галаве. Гэта частка амніятычнай абалонкі, але паводле павер'я гэта капюшон перамогі. Падобна, дарэчы, пісалі пра нашага князя Усяслава Чарадзея. Хаця там складана вызначыцца, няхай гісторыкі спрачаюцца. І вось з дзяцінства Карл страляў, ездзіў на кані, фехтаваў. Яго настаўнік – генерал Карл Магнус Стюарт, а яшчэ палітыкі, тэолагі. Ён лютэранін, добра ведаў Біблію і валодаў нямецкай, французскай, лацінай. На лаціне ён размаўляў у пінскім калегіуме, калі глядзеў з вежы на бязмежнае палескае мора, мора Герадота, на гэтую бясконцую ваду. Але пра гэта я пагавару пазней. І ўжо ў 15 гадоў па смерці бацькі хлопец стае Карлам XII, каралём. Карону, як і Напалеон, ён сам сабе прымерыць на галаву. І тады ўжо ўсё панеслася. З 36 год жыцця палова – гэта вайна. Бадай, усё яго паўналетняе жыццё – вайна. Ён быў гатовы, бо не толькі захапляўся Александром Македонскім, але і трэнаваў, напрыклад, волю, як вытрымаць холад, голад, цяжкія ўмовы. І яно ўсё яму ўрэшце прыдалося. Бо ўжо 31 ліпеня 1698 года цар Пётр I, яму тады было 26 гадоў, сустракаецца ў раве рускай з Аўгустам II, яму было 28. І яны дамаўляюцца на саюз супраць Швецыі. Туды ж пацягваюць і Данію. І Карлу XII на той час 16. Але ўсё пачалося. На той сустрэчы ў раве рускай Аўгуст II, саксонец на троне Рэчы Паспалітай, парушыў самую іерархію Рэчы Паспалітай. Ён не мог, насамрэч, сам без соймы і шляхты прымаць настолькі важныя рашэнні пра вайсковыя хаўрусы, пра войны, але прыняў і зрабіў Рэч Паспалітую саюзнікам Расіі, а сябе асабістым ворагам Карла XII. У 1700 годзе саксонскае войска ўзяло ў аблогу шведскую Рыгу, і так пачалася вялікая паўночная вайна. Дарэчы, за год да таго, у 1699 быў пацверджаны шведска-маскоўскі мір, але, як заўжды з маскавітамі, дамоўленасці насамрэч не каштуюць нічога. Карл XII пачынае кампанію
просто бліскуча. У першы год ён разбівае Данію, выключае яе з гульні. У той жа год разбівае маскалёў пад Нарвай. Гэта была раскошная перамога. Ён здымае аблогу з Рыгі і ўрэшце вырашаецца на літоўскі паход на землі Вялікага княства літоўскага. Навошта яму гэта было? Шведам жа трэба Балтыка. Дык на што ісці на поўдзень, углыб, на мацярык? І вось гэта цікава. Раз пайшла такая вайна, хацела сказаць п'янка, Карл вырашыў рэалізаваць сваю мега-ідэю, аднавіць стары шлях вікінгаў з варагаў у грэкі, злучыць Балтыку і Чорнае мора, шведскую Рыгу і турэцкі Істанбул па рэках, праз Двіну, Дняпро, разумееце? І гэта цалкам іншы погляд на наш рэгіён, на Беларусь, Літву, Украіну, Малдову. Паспрабуйце ў галаве змяніць гэты звыклы вектар захад-усход на поўнач-поўдзень. Магутны саюз ад Швецыі да Турцыі. Той самы балта-чарнаморскі звяз, пра які зараз толькі кажуць. І каб гэтая ідэя была рэалізаваная, то Масковія, адрэзаная ад Балтыкі, ад Чорнага мора, проста ніколі б не стала Расіяй. Гэта былі б дзікія людзі, прыціснутыя да Уральскіх гораў. І ўсё. Але Карл XII, ён быў не проста салдафонам. Ён ствараў новую палітычную архітэктуру рэгіёну, шведскую сістэму. І пра гэта мы яшчэ пагаворым. Сябры, хвілінку увагі. Не забывайцеся, калі ласка, пра падабайку і падпіску на наш канал. Я спадзяюся, што вы не забываецеся. Канешне, калі вы не ў Беларусі, для вас гэта бяспечна. А таксама пра данаты, калі вы лічыце, што наш прадукт варты і цікавы, і калі вы хочаце, каб мы выходзілі і надалей. Дзякуй вялікі. Ужо ў 1702 годзе Карл XII заняў Варшаву. Па іроніі лёсу, сталіцай гэты горад зрабіў іншы швед, Жгемонт Ваза, бо раней жа сталіцай Польшчы быў Кракаў, вы ведаеце. Мэта караля – дэтранізацыя Аўгуста II, і той сапраўды губляе карону ў 1704. Новым каралём абіраюць прыхільніка Швецыі, Станіслава Ляшчынскага. А гэта ўжо грамадзянская вайна. У Вялікім княстве Радзівілы і Агінскія падтрымліваюць Аўгуста і Расію. А вось сапегі – Швецыю. Гэта такія алігархічныя магнацкія роды, а за сабой яны цягнуць лакальнай эліты, і кожны мусіць вызначыцца, на чыім ён баку. Пачынаецца проста вендетта ўжо між сабою. Для пратэстантаў і праваслаўных лютэранская Швецыя – гэта лагічны саюзнік насуперак каталікам, якія дамінуюць у краі. Генерал Магнус Стэнбек пісаў, што шмат шляхты з Русі прыхільная да саюзу са Швецыяй, і Вільня таксама вызнала шведскую ўладу. Казімір Ян Павел Сапега у 1703 годзе перадаў усе свае маёмасці пад пратэктарат Швецыі, а сам прыняў шведскае падданства. Здрада? Ды як бы і не. Бо здраднік тут акурат кароль Аўгуст II, які ўцягнуў краіну ў гэтую вайну на баку маскалёў. Маніфест 3 лістапада – гэта геапалітычны разварот Вялікага княства, бо ажывае тэма суверэнітэту, амаль страчанага ў 17 стагоддзі. Казімір Сапега ў часе беларускага паходу ні на крок не адыходзіў ад Карла XII. Таму намінальны кароль Станіслаў Ляшчынскі абураўся, што пад усімі прынцыповымі дакументамі стаяць подпісы «Каролюс Рекс» і «Сапега Дукс», а ён сам падпісваў ужо апошнім. Мне б на яго месцы, напэўна, таксама было крыўдна, няёмка. А вам? І вось. Карл выдаў універсал да беларуска-літоўскай шляхты «Літауэн Ноблесен». Я спадзяюся, што я слушна прачытала гэта па-шведску, я не валодаю гэтай мовай. А сам Карл дадаў да сваіх тытулаў «Генерозіс орденібус ін магну дукуту Літванія». Лаціну я больш-менш ведаю. Генеральны распарадчык Вялікага княства літоўскага. Ён абяцаў захаваць усе правы і свабоды шляхты, свабоду веравызнання і абарону ад маскоўскага варварства, маскорум барбарару, што немалаважна, здаецца, ну, як па мне. І уявіце, што Быхаў, Орша, іншыя гарады, яны паўставалі, каб быць на баку шведаў,
Пра гэта ў савецкіх падручніках не пісалі чамусьці. Справа ў тым, што гісторыя той вайны паўночнай была пісаная пераможцамі, маскавітамі. Ну і далей, у Расійскай імперыі, у СССР з гэтага проста зрабілі культ, як яны любяць. Дробны прыклад. У беларускай савецкай энцыклапедыі мы чытаем, што Пінск спалілі шведы. Але Пінск – гэта горад сапегаў, навошта шведам яго было паліць. Тое самае з Магілёвым, але крыху пазней. У 1706 годзе Карл нечакана б'е па маскавітах, якія занялі горадню, і тыя ўцякаюць, патапіўшы гарматы. Адна з іх, якую паднялі з Нёмана, захоўваецца ў Гродзенскім музеі. Далей кароль робіць сабе штаб у Жалудку на Шчучыншчыне, а ягоны пратэжэ Ляшчынскі ў Васілішках, недалёка. Кароль таксама наведвае Пінск, і там быў такі эпізод. Ён падымаецца на вежу кляштара і глядзіць на бязмежнае палескае мора і кажа: «Non plus ultra». На тым баку нічога няма. Гэта такі лацінскі выраз крылаты. Гэтыя словы былі прапісаныя на гербе Гішпаніі, бо лічылася, што за ёй нічога няма, толькі вада, пакуль Калумб не адкрыў Амерыку, зразумела. І толькі тады «non» прыбралі і змянілі на «плюс ультра». Паўднёвыя землі, якія ляжалі за Палескім морам, то бок Украіна, для Карла XII былі такой тэра інкогнітай, якая заварожвала, маніла да сябе. І ён туды ўрэшце рэшт дойдзе. І тут яшчэ адна пасхалачка з даўняй гісторыі. Сярод тытулаў Карла было кароль Швецыі, Фінляндыі, Сканіі, Лівоніі, Карэліі, гэтак далей. Але, здаецца, на другім месцы ў гэтым пераліку кароль готаў. А менавіта зямля готаў чакала там, на поўдні, то бок ён ішоў па шляху, які да яго праходзілі вікінгі, а перад імі готы ў 3-4 стагоддзях нашай эры. Пра гэта ў нас быў асобны выпуск, цікавы, паглядзіце абавязкова. І вось бачыце як, старыя сэнсы і ідэі, яны не знікаюць, яны нанізваюцца як каляровыя калечкі на дзіцячую пірамідку. Агулам Карл XII блукаў туды-сюды па Беларусі 6 гадоў, з 1702 па 1708. Хіба 5-ю частку свайго кароткага жыцця. Гэта шмат. Калі паглядзець на мапу, то цяжка знайсці населены пункт, дзе б яго не было. Так кароль стаў героем народнага фальклору, як Бонас Сфорца ці Стэфан Баторый, напрыклад. Пра гэта я скажу асобна пазней. Але як яму гэта ўсё ўдавалася? У чым ягоны сакрэт? Карла любілі ягоныя салдаты. Не толькі таму, што ён першым ішоў у бой і часта за ім ішлі нават параненыя. У яго фактычна не існавала дыстанцыі з салдатамі. Вядомы выпадак пра хлеб, калі нехта скардзіўся ў паходзе, што хлеб нясмачны. Падышоў кароль, пакаштаваў, а мне смакуе. І салдаты пачалі смяяцца. Іхнаму саслужыўцы несмачна, а каралю нормально зашибісь. І гэта кантраст агромністы з адносінамі да салдатаў у маскоўскім войску, дзе Пётр мог аддаваць на смерць салдат проста пачкамі. Хапала ўсяго толькі раны на спіне. Маўляў, вы ўцякалі, значыць, вы здраднікі. І ўсе дружна апісваюць Карла як волата, хаця ягоны рост 178 сантыметраў, як у мяне. Хіба не такі ўжо і высокі, насамрэч. Парык ён дэманстратыўна не насіў, хаця гэта такі must-have для арыстакрата таго часу. У яго была простая, але якасная уніформа, без усялякага лішняга, заўжды з доўгай шабляй. Калі пазней Мазепа падарыў яму раскошную шубу, кароль адразу ж перадаў яе камусьці з падначаленых, што забірайце, насіце, навошта мне трое футра. Па натуры яго ўзгадваюць як маўчуна. Ён больш слухаў, чым гаварыў. Ён любіў піва, віно, але ў адрозненне ад Пятра яго ніколі ніхто не бачыў бухім у сцельку. Шмат было гаворак пра Карла і жанчын. Ён так і застаўся нежанатым, бяздзетным, і сам у размове ён гэта тлумачыў так: «Я вырашыў не мець ніякіх сувязяў, пакуль я ў полі. Пачуццё да прыгожых жанчын ува мне не меншае, чым у цябе, але я ведаю, як яго перамагчы». Карл
рэалізоўваўся па-іншаму праз вайну і праз авантуры. Ён быў паранены проста безліч разоў. Ён тапіўся на кані, яго выцягвалі, вельмі жывучы. Так, часам у ім бачылі харызматычнага псіхапата, але ён насамрэч клапаціўся пра іншых. Тыя, хто служыць Швецыі, яны маюць мець грошы. Гэта павінна быць прэстыжна. Салдат, жаўнер заўжды мае атрымаць заробак большы, чым у іншых арміях. Але за правіны ён караў. Я ні ў якім разе не ідэалізую Карла. Калі, напрыклад, жонка генерала Левенгаупта прасіла пра міласць для мужа, бо той праштрафіўся, Карл адказаў: «Я вельмі хацеў бы памілаваць вашага мужа, але калі я яго памілую, то гэта будзе значыць, што так можа рабіць хто заўгодна». А гэта неправільна. То бок, гэта тыпаж асвечанага, разумнага, смелага, дэмакратычнага кіраўніка. Дэмакратычна, канешне, не ў сучасным разуменні, а ў сэнсе вайсковай дэмакратыі часоў вікінгаў, можа быць. Гэта такі правадыр, які не проста кажа, каму што рабіць, але і адказвае перад гэтымі людзьмі. Але давайце вернемся зараз на поле бою. Апошні вялікі паход Карла XII пачаўся ў студзені 1708 года. Праз Горадню, Ліду, Смаргонь, Радашковічы. У Смаргоні нейкі час была стаўка караля. Ён там правёў больш за месяц. Шведы бадай цалкам кантралявалі заходнюю і цэнтральную Беларусь, хаця агулам іх войска ў Рэчы Паспалітай складала 33-34 тысячы чалавек. Расійская групоўка 57 тысяч, і яна адышла на ўсход Беларусі. Тут жа пачаліся першыя харчовыя праблемы, яшчэ ў сакавіку. Мы былі зноў у гэтай краіне, але зямля не родзіць столькі, колькі трэба нашаму войску. Нават калі б мы пазбіралі ўсе харчы гэтай краіны, іх не хапіла б. Праз лясы і балоты няўрымслівы кароль выйшаў да расійскага лагеру ля мястэчка Галоўчын. І тут адбылася бітва, несправядліва забытая гісторыкамі. Маскавіты страцілі 6 тысяч жаўнераў. У палон трапіў генерал і вышэйшыя афіцэры. А Нікей Рапнін, іншы генерал, пасля той паразы быў разжалаваны ў жаўнеры. У гонар той Вікторыі ў ліпені 1708 года ў Швецыі былі выбітыя медалі з дэвізам «Пераможаны лясы, балоты і непрыяцель». І непрыяцель на апошнім месцы. Гісторык Андрэй Катлярчук піша, маўляў, у Стакгольме ёсць вуліца, названая ў гонар перамогі пад Нарвай, а магла б быць яшчэ і ў гонар Галоўчына. Цікава, што самі расійцы тую сваю паразу схавалі, як штосьці незначнае. А паводле Петра I гэта наогул была перамога. Цікава, праўда? Як гісторыя з Барадзінскай бітвай. Толькі пасля Галоўчына рускія чамусьці адступілі ажно за Дняпро і нават пакінулі Магілёў. Дарэчы, маскавіты, адступаючы, як заўжды, карысталіся праверанай тактыкай, выпаленай зямлі і агалажэнне, слова-то якое. Нічога не пакідаючы, не толькі ворагу, але і мясцовым жыхарам, то бок беларусам. Ёсць нават такая цытата. Мы пабачылі па дарозе шмат паламаных вазоў расійцаў ды безліч змерлых коняў, смурод ад якіх ішоў на мілі. Усё гэта цягнулася ажно да самога Магілёва, занатаваў у дзённіку пратэстанцкі пастар Даніэль Крман. Далей быў Магілёў. Калі шведы ехалі праз гарадскі рынак, то нейкая мяшчанка галасіла: «Можце, панове, бараніць нас ад тых маскалёў, бо już яны нам да жывога даелі». Моцны выраз, правда? Да жывога даелі. А так насамрэч і было. Паводле магілёўскай хронікі, дзіўна, як наогул места Магілёўскае вытрывала ўсю гэтую маскоўскую навалу. Што да гэтага заклятага чарвя Меншікава з кагалам сваім, дык ён літаральна стачыў места. Шведы ў горадзе з аднаго боку змаглі адпачыць, адпісацца родным, а з іншага яны галадалі. Дадаліся хваробы. Яны пілі ваду з ракі, труціліся, піць піва ў той час было куды больш бяспечна за ваду, калі што. Паводле расійскай выведкі ў Магілёве памерла каля 4000 шведаў. Некаторыя прыходзілі ў горад пасля маршу і адразу паміралі. Маскавіты рабілі дыверсіі, калмыкі пераплывалі Дняпро і рэзалі жаўнераў. І ўвесь гэты час ліў дождж. Але
Горшае магілёўцаў чакала наперадзе, калі шведы сышлі, бо ў горад вярнуліся маскавіты, а цар вырашыў пакараць горад. Калмыкі крамы разбіваюць, рабуюць, з другога канца паляць, людзей за дзень не абіраюць, грошы мацаюць, цэрквы адчыняюць, рабуюць. І калі заняўся замак, кінуліся на прадмесці і найперш абрабавалі багатыя дамы. А калі агонь заняўся з усіх бакоў, зрабаваўшы места да асновы, ад'ехалі вон. Гэта піша не шведская прапаганда, гэта хроніка Магілёва, перадае нават енк людзей. Гэта ўжо Масква высякае места. Ды вось зусім біблійны проста такі фрагмент. Горы, горы, прытуліце нас, бо хто ж сцерпіць дзень гневу Божага? У Беларусі, калі што, няма гораў. Беспрытульныя людзі проста сышлі ў лясы, хто куды, а сам горад, стары, заможны, Магілёў, сталіца праваслаўя, ён проста перастаў існаваць. І кропку паставіў праваслаўны цар. Што было далей? А далей, здаецца, фартуна адвярнулася ад Карла XII. Да яго на падмогу ішоў генерал Левенгаупт са сваёй арміяй, ішоў вельмі марудна, падоўгу спыняючыся ў мястэчках. І вось, каля лясной, 28 верасня, ягоны лагер атакавалі маскавіты. З 11 000 шведаў палегла амаль палова, хаця сам лагер, які абаронцы перарабілі ў Вагенбург, гэта такая як часовая фартэца з вазоў, маскалі так і не ўзялі. Шведы сышлі праз лясы, пакінуўшы той лагер з запаленымі паходнямі, нібыта там яшчэ ёсць абаронцы. Але 11 лістапада 1708 года замест свежай арміі з абозам, з харчамі, з амуніцыяй, Карл XII убачыў 6 000 змучаных жаўнераў. Ні пра які паход на Маскву ўжо, канешне, думаць было проста немагчыма, бо, нагадаю, мэтай Карла было зайсці ў сталіцу маскавітаў і скінуць з трону Пятра, таксама як раней ён скінуў Аўгуста. Ягоны шлях зараз ляжаў на поўдзень, ва ўкраіну. Тут быў яшчэ адзін трагічны эпізод. Перад пераправай праз Сош каля Крычава жонкі шведскіх афіцэраў, а таксама рыскія купцы, тыя, хто быў у абозе, павярнулі да хаты. Іх кароль адпусціў дадому. Ніхто з іх нікуды не дайшоў. Яны загінулі ў крычаўскім лесе. А хто там шчыраваў тады па лясах? А гэта былі калмыкі, чаркесы, татары і іншыя слугі праваслаўнага бацюшкі цара. Калмыкі рэзалі насы і вушы нават віленскім купцам, якія везлі тавары для арміі Карла XII. Галоўнымі антышведскімі партызанамі былі зусім не мясцовыя людзі, а вся вось гэтая вось арда. Далей украінскі эпізод Карла XII. Няўдалая пераправа праз Дняпро пад Перавалочнай. Спалены маскалямі Батурын. Палтава, дзе кароль быў паранены ў левую нагу куляй, яго неслі на насілках. У гэтым эпізодзе верны саюзнік Карла XII гетман Іван Мазепа. З ім звязаны пад'ём культуры, так званая казачая барока, рэнесанс украінскай палітычнай думкі. Дарэчы, вельмі цікавы персанаж, на асобную серыю цягне, як вы лічыце? Напішыце ў каментарах. І вось Карл XII разам з рэшткамі сваёй каманды папрасіў прытулак у Асманскай імперыі. Яго часовы офіс апынуўся ў Бендерах, сёння гэта Малдова. І адтуль фактычна ён кіраваў шведскімі справамі, бо на радзіме ён не быў з 1700 году. Марай Карла быў уваход Турцыі ў тую вайну супраць Расіі. Магчыма, гэта быў апошні шанец зламіць імперыю. Карл XII увесь рваўся ў бой. Ён патрабаваў у султана 80 000 салдат, каб вырашыць маскавіцкае пытанне раз і назаўжды. Канешне, ён залез у неверагодныя пазыкі. Там была сума 2,5 мільёны рыксдалераў. Гэта палова гадавога даходу Швецыі. І ўрэшце ён туркам надакучыў. Ягоны лагер узялі штурмам. Сам кароль быў тройчы паранены. І так Карл стаў ужо не госцем, а палонным султана. А заадно і атрымаў турэцкую мянушку Дембіраш, жалезная галава.
У 1714 годзе ён пакінуў Турцыю, прычым узяў крэдытораў 29 чалавек, якім быў вінен грошы з сабой. Маўляў, дома я з вамі разлічуся. Насамрэч, цудоўная схема. Напішыце ў каментарах, калі таксама так робіце. І далей праз палову Еўропы пад відам падарожніка ці кур'ера дабіраўся дадому. І толькі ў снежні 1715 года першы раз за 15 год ён ступіў на шведскую зямлю. І вы думаеце, напэўна, што ўсё, канец, час пісаць мемуары. Канешне, не. Гэта ж Карл XII. Трэба ваяваць. І гэтым разам нарвежская кампанія. І вось тут ужо сапраўды фінальны эпізод ягонай гісторыі. 30 лістапада 1718 года кароль выехаў са сваёй штаб-кватэры ў Тыстедаліне разам з 6 афіцэрамі глянуць земляныя працы. Нарвежцы тым часам абстрэльвалі акопы. Кароль, як заўжды, не асабліва клапаціўся пра сваю бяспеку, і так а палове на 10-ю лейтенант Бенгт Вільгельм Калбер знайшоў яго з прастрэленай на вылет галавой праз скроню. Гэта была куля ці карцеж дыяметрам каля 20 мм. І вось апошні вікінг загінуў так, як павінен быў загінуць, імгненна на полі бою. Карл XII, безумоўна, быў неардынарным палкаводцам. Не столькі манархам, колькі правадыром, папулярным палітыкам, ужо ў больш сучасным разуменні гэтага слова. Спартанскі лад жыцця, дысцыпліна, эрудыцыя ўжываліся ў ім з нейкай амаль дзіцячай лёгкасцю прыняцця рашэнняў. Яно бывае так у геніяў. Хаця і не ў геніяў таксама так бывае, але гэта іншая гісторыя. Вядомы вясёлы эпізод, калі шведы і казакі чакалі, куды ісці далей, і ввогуле што далей. А Карл спакойна кажа: «Ідзем у Азію». Аксель Юленрок перапытаў, маўляў, як у Азію, гэта ж далёка. А Карл адказаў кшталту: «Не, недалёка, Мазепа сказаў, што блізка, ідзі ў яго спытай». І той пайшоў пытацца. Мазепа кажа: «Я ж пажартаваў». Ну, а той швед і кажа Карлу, што гэта жарт, на што кароль яму адказвае ў стылі: «Ты нармальны? Ты правда хадзіў да Мазепы? Яму не спадабаецца тое, што ты тут кажаш». І вось пра такіх неардынарных людзей складаюць легенды. Гэта ж вось мы думаем, што чалавек 18 стагоддзя думае толькі пра надвор'е, дзе што пад'есці. Не, людзі мелі сваё ўяўленне пра герояў. Карл XII застаўся не толькі ў шведскім, але і ў беларускім фальклоры, у народнай памяці. Народная памяць занатавала, як кароль хадзіў па рынках, як купляў хлеб, як гаварыў з людзьмі, як купаўся ў возеры пад ігуменем, як ледзьве не ўтануў, яго выратаваў беларускі купец, як нейкія старцы прадказвалі, што ён загіне. Прычым Карл у легендах заўжды з падзорнай трубой. І дзе б ён не быў, ён глядзіць у яе, бачыць ворага і кажа: «А, шэльмы татары маскоўскія». Каралеўская грэбля, Карлава даліна, Карлаў акоп і гэтак далей, не кажучы ўжо пра Карлаву карэту з золатам задоўга да карэты Наполеона. Усё гэта засталося ў фальклоры. Этнограф Шпілеўскі пісаў, што пра Карла XII яму расказвалі ў сярэдзіне 19 стагоддзя, пра 150 гадоў пасля тых падзеяў. Гісторыя Карла XII – гэта не толькі пра Швецыю. Гэта пра шведскую сістэму, якая магла б паўстаць у выпадку яго перамогі. Уявіце, што ўсё магло быць па-іншаму. Ён вызнаваў суб'ектнасць ВКЛ, калі цэнтр сілы ў Рэчы Паспалітай даўно перамясціўся ў Варшаву. Гетман Сапега быў для яго больш важным за караля Станіслава Ляшчынскага. Ідучы на севершчыну, ён паспеў выдаць ахоўны універсал для мясцовага люду на мове статутаў ВКЛ, якая была выціснутая з афіцыйнага ўжытку Рэчы Паспалітай яшчэ ў 1696 годзе. Маскоўскі цар Пётр звяртаўся да беларусаў і украінцаў па-расейску, а Карл на народнай мове. Украінцаў-казакоў Карл таксама бачыў суб'ектна. Ён вызнаў канстытуцыю Піліпа Орліка, сам жа быў пратэктарам Украіны. І перад султанам у перапісцы ён прадстаўляў Украіну як асобную дзяржаву. Калі ўсё гэта сабраць разам, то атрымаецца той самы балта-чарнаморскі звяз. Не шчыт Еўропы, не нейкая там санітарная паласа між Еўропай і Азіяй, а асобная
матэрыя са сваёй палітыкай, са сваімі інтарэсамі. Вось ёсць, слухайце, рытмы Еўразіі, пра які пісаў Гумілёў. А ёсць, напэўна, рытмы нашага прастору, нашага ландшафту, нашых народаў паміж Балтыкай і Чорным морам. І Карл XII, здаецца, іх адчуваў, чуў гэтую музыку. А як вам здаецца? А можа быць, я, як заўжды, памыляюся? Калі у вас ёсць меркаванне на гэты конт, напішыце, калі ласка, ў каментарах. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. І будзьма разам з Украінай.